На Белсаті новини коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю і починаємо. У Швейцарії ўжо неўзабаве маюць абвесціць прысуд былому беларускаму спецназаўцу Юрыю Гараўскаму. Яму вінавацяць ва ўдзеле ў эскадроне смерці і выкраданні апанентаў Лукашэнкі. Працэс праходзіць паводле механізму універсальнай юрысдыкцыі. Надо учитывать тот факт, конечно, что Гаравский с самого начала сотрудничал со следствием и сознался в содеянном. И поэтому суд нашел, что это достаточно для того, чтобы значительно смягчить предполагаемое наказание для Гаравского. Мы были разочарованы тем, что прокурор запросил лишь 3 года лишения свободы, из них 2 условно по отношению к Гаравскому, учитывая тяжесть этого преступления. Мы считаем, что такой приговор не соразмерен, не пропорционален тяжести этого преступления. 4 гады таму Юрый Гараўскі, атрымаўшы прытулак у Швейцарыі, распавёў выданню Deutsche Welle, што ён у складзе так званых эскадронаў смерці быў датычны да выкрадання і забойства ў 1999 годзе апазіцыйных палітыкаў. Цягам некалькіх месяцаў тады зніклі былы міністр унутраных справаў Юры Захаренка, былы старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Віктор Ганчар і бізнесмен Анатоль Красоўскі. Дэлегацыя аб'яднанага пераходнага кабінета ўзяла ўдзел у другім еўрапейскім кангрэсе спорту і турызму. Павел Латушка ўзняў пытанне допуску беларускіх свабодных спартоўцаў да алімпійскіх гульняў і блакавання ўдзелу ў гэтых спаборніцтвах для афіцэраў збройных сілаў Беларусі і спецслужбаў Лукашэнкі. Сегодня белорусские спортсмены, которые выступили против насилия, выступили против режима Лукашенко, фактически попали под двойные санкции. Они не могут представлять Беларусь, с другой по причине в том числе паспорта, есть общие санкции, но также они не могут представлять по решению Лукашенко, а с другой стороны их и не допускают федерации международной, потому что требуют от национальной федерации Беларуси направить свои списки, на основании которых они будут принимать решения. Вопрос: направит ли Караев список со свободными спортсменами для участия в соревнованиях по кикбоксингу? А именно Караев является председателем Федерации Беларуси по кикбоксингу. Паводле палітыка каманда Паўла Латушкі паведаміць міжнароднаму алімпійскаму камітэту імёны больш як 150 спартоўцаў і службовых асобаў, звязаных з сілавымі структурамі. Менскі аўтамабільны завод скіраваў новую версію электробуса МАЗ у Жодзіна. У мадэлі 34 крэслы, то бок на 4 больш, чым у папярэдняй версіі. У новай мадыфікацыі салону прыбралі шахту з батарэямі. Сёлета ў жніўні ўрад пастанавіў цалкам перавесці грамадскі транспарт у Жодзіне і Шклове на электрычную цягу. Жодзіна атрымае яшчэ 14 электробусаў. У Кіев прыехаў міністр абароны Вялікай Брытаніі Грант Шэпс. З Владзімірам Зеленскім яны абмеркавалі, як умацаваць супрацьпаветраную абарону ўкраіны. На сустрэчы таксама прысутнічалі старшыня выведкі ўкраіны Кірыла Буданаў і кіраўнік штаба абароны Вялікай Брытаніі Тоні Радакін. Размова прайшла на фоне трывогі, што Расія будзе выкарыстоўваць узімку ракеты вялікай далёкасці і беспілотнікі для паражэння крытычна важнай энергетычнай інфраструктуры. Сёлета Вялікая Брытанія паставіла ўкраіне крылатыя ракеты Storm Shadow. Гэта дазволіла наносіць далёкія ўдары па акупаванай тэрыторыі. Нагорны Карабах спыняе сваё існаванне з 1 студзеня. Адпаведны ўказ падпісаў прэзідэнт непрызнанай рэспублікі Самвел Шаграманьян. Арменія працягвае прымаць перасяленцаў з Нагорнага Карабаху. На раніцу колькасць тых, хто пераехаў, склала больш за 65 тысяч асобаў. Усяго ў рэгіёне жылі больш за 120 тысяч этнічных армянаў. Азербайджан ажыццявіў у Нагорным Карабаху так званую антытэрарыстычную аперацыю, пасля чаго абвясціў, што будзе інтэграваць тэрыторыю як частку сваёй дзяржавы. Моцны выбух прыгрымеў у Ташкенце. Гэта адбылося каля 3-й ночы бліз аэрапорту. З папярэдняй інфармацыі падарваўся склад кампаніі «Інтэрлагістік». Вядома пра прынамсі аднаго загінулага і больш як 150 пацярпелых. У выніку здарэння загарэўся пажар, яго ліквідавалі да 5-й раніцы. На месцы працавала 16 ратаўнічых брыгадаў. Меркаваная плошча загарання 3000 квадратных метраў. Выбухную хвалю выбіла вокны ў шматпавярховых дамах, пашкоджаны аўтатранспарт. Падарунак ад менскага заапарку. 1 кастрычніка ў міжнародны дзень сталых людзей пенсіянеры змогуць наведаць сталічны звярынец бясплатна, паведамляе інфармагенцтва Мінск Новасці. Ахвотных будуць чакаць перад уваходам о 10 і 13 гадзінах. Не забудзьце ўзяць з сабой пенсійнае пасведчанне.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з намі.